Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. АСК стадыёнаў стралцы вітае вас на матчы 6-го тура на старт першай лігі, у якім сыдуцца футбольны клуб Орча і футбольны клуб Астравец. Арчанцы прыехалі ў Гродзенскую вобласць праз насамрэч палову Беларусі, і сёння будзе цікава паглядзець за тым, як госці сябе пакажуць на адной з самых некамфортных для сябе арэн і як разгуляюць паміж сабой каманды, якія традыцыйна паказваюць яскравы футбол з вялікай колькасцю галоў. Нагадаем, апошнім сезонам Орча і Астравец тут, у Астравцы, згулялі 6-2 з перамогай гаспадароў. У Орчы тагачасныя госці, таксама Астравец, быў мацнейшы з лікам 3-1. Што тычыцца гісторыі асабістых супрацьстаянняў, то была ў каманды нічыя 4-4, одна перамога у Оршы і 6 перамог Астравца. Бачым мы на ваших экранах галоўны стартавы склад гаспадароў поля, які абраў галоўны трэнер Іван Мігаль. Ну і хуценька пабачым мы і стартавы склад гасцей, паразмаўляем пра іх ужо бліжэй да пачатку сустрэчы, но пакуль настройваюцца каманды на гэтую гульню, пакуль рыхтуюцца, і Павел Каранец, рэферы з Жодзіна, рыхтуецца даць свой стартавы свісток да нашага матча. Бачым мы, што нягледзячы на дождж, які не толькі Астравец накрыў, не толькі Гродзенскую вобласць, але і ўсю Беларусь, заўзятары паціху, але падцягваюцца да трыбуны АСК стадыёна, і нягледзячы на тое, што не стаіць пагода на Беларусі, на футбол усё роўна ходзяць. Настроіліся футбалісты Оршы, расстаўляюцца яны па полі, ну і адзначым мы, што у аршанцаў адразу 3 сур'ёзныя страты у стартным складзе ёсць, у адрозненні з астатнімі матчамі. Траўмаваны Іван Аеяў, які не здолеў прыехаць на матч да сваёй былой каманды. Траўмаваўся і Артём Жвірбля, які прыйшоў нядаўна з Новаполацкага Нафтана. Ну і на лаўцы запасных сёння знаходзіцца Мікіта Бабчонак, асноўны апорны паўабаронца Оршы, і ён таксама працягвае аднаўленне ад пашкоджання. Што тычыцца Астравца, сёння няма ў складзе Івана Мокшына, ён быў заменены апошнім разам у супрацьстаянні з Валной. Няма сёння ў складзе Кірыла Ганчарыка, капітана зелена-белых. Гэта ўсё звязана з пашкоджаннямі, але вяртаюцца ў заяўку сёння Ягор Ісаченка, вярнуўся ў заяўку Герман Жарнасек, і гэта значыць, што лазарэт зелена-белых пачынае пусцець. Адзначым мы сёння, дарэчы, у складзе Астравца дэбют Александра Котлярова. Толькі учора было заяўлена пра яго падпісанне, а сёння вось ён ужо пад 10-м нумарам на полі знаходзіцца. Ну а што тычыцца, дарэчы, яшчэ адной староначкі ўзаемаадносінаў, гэта першая сустрэча паміж Іванам Мігалем і Дмітрыем Суздальцавым, менавіта на пасадах галоўных трэнераў сваіх каманд. Але ж, як нам стала вядома, добра, гэтыя спецыялісты паміж сабой знаёмыя, прычым Іван Мігаль гэта трэнер, які калісьці працаваў з Дмітрыем Суздальцавым футбалістам. Калі той вучыўся ў Сувораўскім вучылішчы ў Мінску, менавіта Іван Геннадзійевич Мігаль узначальваў тую самую каманду. Вось такая цікавая гісторыя. Ну і сёння ў нас футбол, які сапраўды можна назваць супрацьстаяннем вучыцеля і вучня. Але ж пра гэта ўжо пасля паглядзім, чым скончыцца гэты матч. Ну а пакуль звернемся да складу каманд, хуценька прабяжымся. Пра Александра Котлярова мы ўжо казалі, пра траўмаваных таксама казалі. Ну і пачнем з гаспадароў. Футбольны клуб Астравец. Уладзіслаў Дрозд, 82-гі нумар, абараняе вароты. Яму дапамагаюць у полі 7-й Ілля Зайцаў, 9-й Александр Федосенко, 11-й Максим Бойченко, 10-й нумар у Александра Котлярова, 18-й Роман Давыскіба, 19-й Ягор Міхей, 21-й з капітанскай павязкай сёння Артём Кільіманаў, нумар 22 Матвей Каліноўскі, 44-й Глеб Крыўцоў, 88-й Мікіта Якімовіч, Іван Геннадзійевич Мігаль, галоўны трэнер футбольнага клуба Астравец. Што тычыцца аршанцаў, Артём Валацькоў, галкіпер, першы нумар на яго цішотцы. У полі яму дапамагаюць 5-й Мікіта Тарбякоў, 8-й Іван Беразун, 9-й Дмітрый Ціхаміраў, 17-й Ярослав Кулеш, 18-й Мікіта Воўченка, 77-й Глеб Жалезнікаў, ён сёння з капітанскай павязкай, 82-й Віталь Шалычаў, 88-й Дзяніс Рудзянок і нумар 93 Павел Бардукоў. Дмітрый Сергеевич Суздальцаў сёння
на броўцы як галоўны трэнер Оршы. Ну, у нас тым часам Астравец у сваёй атацы, Катляров адпраўляе мяч у штрафную і збіваюць з ног Мікіту Якімовіча, узнятая рука Паўла Каранца. Якое рашэнне зараз будзе прымаць арбітр, падыходзіць ён да Якімовіча. І жоўтая картка футбалісту Астраўца за сімуляцыю. Хутчэй за ўсё прад'яўленая Паўлам Каранцом. Мікіта Тарбякоў там каля эпізоду, таксама Артём Валацькоў. Ну і вось першая жоўтая картка ў нашым матчы ўжо на пачатку 4-й хвіліны. Хаця эпізод такі насамрэч 50/50. Хаця, магчыма, і дамалёўваў Мікіта Якімовіч, але кантакт паміж футбалістамі быў. Кантакт 100%. Але ж каб разабрацца, што пенальці, што не пенальці, што гульня рукой, а што не, гэта трэба блукаць па трактоўках, шукаць тлумачэнні ў правілах АйФАБ. Ну і бачылі мы ў лізе чэмпіёнаў, напрыклад, эпізоды, якія кожны заўзятар будзе трактаваць па адным, ну а рэферы з трактоўкамі і правіламі будзе трактаваць па іншым. Ну гэта павінна быць жоўтая картка Мікіце Тарбякову, зрыў перспектыўнай атакі. Ну і вось 4-я хвіліна у нас становіцца часам абмену жоўтымі карткамі, збівае Тарбякоў з ног зноў жа Мікіту Якімовіча, і гэта такая вось у нас мазырска-гомельская дуэль. Вымалёўваецца ў гэтым матчы. Ну і вось Мікіта Тарбякоў таксама жоўтую картку атрымлівае. Абаронца, які прыйшоў з дубля Гомеля у Оршу. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Катляров. Давыскіба. І вось Александр Катляров, насамрэч, чым перахапіў тытул самага пагуляўшага ў вышэйшым дывізіёне футбаліста, у Романа Давыскібы якраз. Але ж у Александра Катлярова яшчэ з плюсаў 2 легіянерскіх перыяды ў Латвіі і Кыргызстане. Прычым, калі Елгава была даўна, і гэта было няправда, то Кыргыз Алтын гэта апошняя каманда, у якой Александр Катляров гуляў. 6 матчаў у Жагорку лізе, так і называецца вышэйшы дывізіён чэмпіянату Кыргызстана. Ну, у першым поле мінулага чэмпіянату Александр Катляров гуляў за чэмпіёнскія Баранавічы. 12 матчаў, 3 галявыя перадачы. У Кыргызстане 6 матчаў і ніводнага выніковага дзеяння. У нас за мячом Астравец знаходзіцца гэта Глеб Крыўцоў. І аддае ён перадачу на Іллю Зайцева. Ідзе перадача, надалі, ёсць працяг у штрафной, але ж Мікіта Якімовіч мяч за спіну пайшоў. Перахапіў мяч Астравец зноў жа Ягор Міхей. На Каліновскага зноў жа Міхей. Міхей прастрэліў у штрафной, але там першы на мячы Артём Валацькоў. Дарэчы, ужо нікуды не дзенецца рэкорд Тайсіра Адамчыка, які быў аформлены менавіта на гэтым стадыёне, у гэтым жа супрацьстаянні. Тады абаронца Оршы забіў гол у вароты Астраўца ўжо на 2-й хвіліне. Гэта самы хуткі гол гэтага супрацьстаяння. Міхей. Неудалая перадача. І выходзіць Орша. У атаку гэта Беразун. Адзін з ветэранаў Оршы, насамрэч, нягледзячы на 97-й год нараджэння. Сыходзіць мяч па-за межы поля. І першы стандарт у нас каля варот Астраўца. Гэта вуглавы. Адразу увагу звяртаем мы на Мікіту Тарбякова. Агромністы абаронца ідзе у штрафную супернікаў, але ж у Астраўца ёсць таксама падобнага плана гулец. Гэта Глеб Крыўцоў. Ну і, можа быць, сёння мы паназіраем за іх асабістым супрацьстаяннем. Хаця там Арсен Кір'яманаў пайшоў барацьбу і забівае Орша мяч. Вось так кур'ёзна на 7-й хвіліне. І то не прамым ударам з вуглавога. Бяжыць Мікіта Вехцеў да сваёй лаўкі. Ну і будзем глядзець, хто ж забіў. Ці атрымаецца у нас пабачыць паўтор гэтага эпізода, пакуль каманды усталёўваюць мяч у цэнтры поля. Мяч у вароты футбольнага клуба «Астравец».
1-0 на карысць Оршы. Добра мы ведаем сцэнар гэтых супрацьстаянняў, што гэты першы гол ён ніколі нічога не вырашае. І вось зараз Роман Давыдскіба з мячом. Дае на Глеба Крыўцова, Крыўцов надалей на Федосенку, той на Міхея. Міхей наперад, Тарбякоў спыняе мяч. Федосенка. Сталёк пробивает Александр Федосенко и литерально в миллиметрах от стойки ідзе мяч. 9-я хвилина и будет удар от ворот Оршы. Астравец так само паспрабаваў праверыць суперника. И будем назирать мы за гэтымі падзеямі. У нашым матчы Валацькоў мяч усталёвае и прапануе партнёрам узняцца вышэй. Отправляючи мяч наперад. Ну і там хтось з аршанців якраз Вехцев чапляється за мяч, але ж вибивається страўчанне мяч па-за межы поля. Ярослав Кулешык там вёў барацьбу з супернікам, але ж нічога з гэтай барацьбы не атрымаўся. Дарэчы, можам мы адзначыць, што толькі ў адным матчы у гэтым сезоне Астравец скрываў лік. Было гэта ў пераможнай сустрэчы з Бумпрамам, але ж зелёна-белыя добра актыўна проводить таймы номер 2. И будем глядеть за яшчэ одной атакой Астраўца. Каліноўскі. Дарэчы, футболіст, які маў вопыт выступаў за Оршу, згуляў на Якімовіча. Якімовіч прострел. Удар от Давыдскіба и забирая мяч у руки. Артём Валацькоў, разгоняючи атаку своей команды. Сустрэўся там с мячом партнер. И пошел мяч па-за межы поля. Моцны дождь у нас над Астравецкім АСК стадыёнам. И гэты самы дождь будзе увесь матч уносіць свае карэктывы ў гульню. Ну а мы будем глядеть надалей. Стандарт для Оршы. Порушили правила футболиста Астраўца. И отправляется мяч моцна наперад. Але там Александр Котляров дзейнічае надзейна. Скідаў ён на Романа Давыдскіба, але той да мяча не паспеў. Вехцев. Перадача наперад не праходзіць. Крыўцоў. Закид на партнёра. Гэта Якімовіч. Далей Федосенко. И пайшла зноў жа комбінацыя. Перавод на Котлярова. Цягнуць яго за цішотку, але Александр мяч утрымлівае. Бойченко з мячом. Расійскі вінгер Астраўца, выхаванец тульскага Арсенала. Зноў жа Бойченко. Атрымлівае пас ад Ягора Міхея. Бойченко. Прострел у штрафную, Тарбякоў выбівае. У барацьбе той же самы Бойченко і Роман Давыдскіба. Дапамагае яму давесці мяч да стандарта. Аут на карысць Оршы. Ну и нагадаем, что уже 16 мая будет згуляны галоўны матч ясны ў беларускім футболе. Фінал кубка. Першая у гісторыі гэтага турніру. У фіналах беларуская класіка. Дынамо Мінск БАТЭ Барысаў. Ну і набываць квіткі. Сачыце за гульнёй. Будзе сапраўды цікава. Што тычыцца, дарэчы, таго, што яшчэ нам трэба сказаць, нагадаем, што генеральны спонсор нашай сённяшняй трансляцыі гэта букмекерская кантора Макслайн, якая для сваіх новых гульцоў дае бонусу 100 бонусаў. Ну і, як кажуць, гані гусей. Ну а пакуль Максим Бойченко гоніць мяч да штрафной, аршанцы добра перакрываюць прастору. Крыўцоў аддае перадачу на Зайцева. Зайцев далей на Каліноўскага. Зноў жа скидка на Іллю. Каліноўскі. Перапасоўка не праходзіць. Астравец мяч захоўвае пры гэтым. Кільяманаў. Бойченко. Скидка на Давыдскібу. Зноў жа Кільяманаў. Такімі вось трохпутнікамі астраўчане часцяком гуляюць. І моцны закид ад Давыдскібы ў бок Мікіты Якімовіча. Супраць таго Мікіта Тарбякоў. Скидка на Котлярова. Котляров далей на Бойченку. Пакуль асцярожнічае Астравец. Каля мяжы штрафной суперніка. Давыдскіба. Закид. Валацькоў выходзіць, збівае свайго ж абаронцу. Але ж мяч выбівае
Ну і вось паляцела Орша ў контратаку. Але ж зарабляе толькі аут з гэтага стандарта. Глядзім далей. За нашай гульнёй аршанцы насамрэч такі не вельмі лагічны гол забілі з-за таго, што атрымалася скарыстацца стандартам, з-за таго, што надвор'е не самае лепшае, але ж шаноўнае гаспадарства пакуль што вытрымлівае у абароне. Каманда Дмітрия Суздальцева абараняе свой забіты гол. Ну і спрабуе знайсці брэшы на контратаках у суперніку. Александр Катляроў ляціць за мячом, яго даганяе Катляроў. Катляроў дае перадачу на Давыскіму. Давыскіма прастрэл і вуглавы. І аут на карысць астраўца ўсё ж такі, але ж вось такі рывок Александра Катлярова прыводзіць да небяспекі каля варот Оршы. Мяч у штрафной, Давыскіма дае перадачу, цяпер ужо на вуглавы выбівае Дзяніс Рудзянок. Ну і аршанцы вымушаны зараз адбівацца. Александр Федосенко пайшоў да мяча. Хтось з партнёрам распавядае. Ну і будем глядзець. За выкананнем стандарта ад Александра Федосенко. Подача ў Брамніцкую, там рэагуе на мяч Валацькоў, вынас ад яго партнёраў і Максим Бойченко вядзе барацьбу за мяч. Гэтую самую барацьбу выйграе, але ж аут чамусьці Владимир Русак прызначае на карысць Оршы. Хаця перад ім быў эпізод, і бачна было, што менавіта аршанскі футбаліст апошнім мяча кранаўся. Закід. Астраўчане паветра выйграюць, падвор за Оршай. Паветра зноў за астраўцом. І назіраем мы за дзеяннямі аршанцаў. Воўчанка, дарэчы, футбаліст, які усе асабістыя сустрэчы астраўца і Оршы памятае як гулец аднаго клуба. Мікіта Воўчанка з 2022 па 26 ва ўсіх матчах за Оршу супраць астраўца выходзіў на поле. Астравец у атацы. Не праходзіць гэтая перадача адразу у некалькіх супернікаў, і Роман Давыскіма вымушаны перарываць выхад Мікіты Вехцева. Мы будем глядзець за працягам нашай гульні. Спрабавалі зараз у падобным эпізодзе аршанцы праціснуцца да варот супернікаў. Ну і разганяецца зноў жа Александр Катляроў. Многа мы бачылі яго вось гэтых рыўкоў, і збіваюць з ног зноў жа Мікіту Якімовіча. Яго партнёр па нумары Дзяніс Рудзянок гэта робіць. Ну і увага зараз на 88-го нумара Орша. Моцны вынос цяпер ужо ад Павла Бардукова. Адзін з вопытных футбалістаў, які далучыўся да аршанцаў у міжсезонне, многа пагуляўшы за Магілёўскі Дняпро перад гэтым. Ну і вось Орша ў сваёй атацы разганяе яе левым краем. Не праходзіць перадача, і Астравец будзе адказваць контрвыпадам. Давыскіма у штрафную, і Артём Валацькоў мяч забярэ ў рукі. Цікава насамрэч роль Романа Давыскімы на полі. Сёння многа замен у цэнтры. У астраўца Александр Федосенко з'явіўся на полі.
З'явився Роман Давыскіба, Даніл Цик на лаўцы, Кірыл Ганчарык у лазарэце. І вось Роман Давыскіба з мячом. Вельмі ён актыўны на мячы. Гэтыя першыя 17 хвілін. Кільгіманаў. Крыўцоў. На Федосенко аддае. Федосенко далей у край, дзе Мацей Каліноўкі дзейнічае. Падача. Далятае мяч да Александра Катлярова. Катлярова працоўвае. І аддае на Ягора Міхея. Міхей далей на Бойчынку. Орша, дарэчы, другі раз запар. Астраўцы першый забівае у матчы. Апошні раз гэта скончылася для аршанцаў паразкай 2-6. Паглядзім, чым скончыцца ў гэтым. Выходили аршанцы з обороны пасля памылкі супернікаў, таксама памыліліся, і вось зноў жа праз край Мацея Каліноўскага дзейнічае. Перадача на Александра Федосенко. Федосенко прастрэльвае. І Павел Бардукоў выносіць мяч па-за межы штрафной, але там Глеб Крыўцоў скідае дакладна на нагу Глебу Жалезнікаву. Працягваецца гульня, нягледзячы на тое, што ляжаць на газоне. Два футболісты, прычым Глеб Жалезнікаў той жа вымушаны выкатвацца па-за межы поля і атрымліваць дапамогу медыкаў ўжо ў такіх спартанскіх умовах. Но у нас тым часам Крыўцоў надае перадачу, Астраўца +1. І гэта можа згуляць добрую справу пры гэтых абарончых парадках аршанскіх. Ну і вось у нас Астравец праз левы край спрабуе цяпер правяраць суперніка. Даходзіць перадача да Федосенко. Федосенко прытрымлівае мяч, падае, але ж там выйграе барацьбу на футболіст Оршы. Свісток Паўла Каранца. І будзем глядзець за Артёмом Валацьком. Тарбякоў. На Рудзянка гуляе, адразу Катляроў з працягом. Тарбякоў. Моцны вынос, там Бойчынка падбірае Давыскіба. Скидка, не праходзіць гэтае тонкае дзеянне Якімовіча. Давыскіба на падборы. Давыскіба да апошняга за мяч вёў барацьбу, але ж да Артёма Валацькова. Той зноў жа даходзіць. Ну і ўключаюцца трыбуны. Сваю каманду падтрымліваць. Поляцела па трыбунах Астравец, ну а мяч поляцеў моцна па-за межы поля. Аут на карысць астраўчан. Кільгіманаў атрымаў перадачу ад Бойчынкі. І далей Крыўцоў. Астравец нібыта штосьці ведае. Нікуды каманда Івана Мігаля не спяшаецца, не варцуе тэмп. Вось такая перадача няўдалая. І будзем глядзець за контрвыпадам Оршы. Дарэчы, Дмітрый Суздальцаў насамрэч цікавы шлях прайшоў па мясцовых камандах, і Авіадор, і ФСК, і многа чаго іншага. Сам ураджэнец Оршы, выхаванец Оршы, ну і дайшоў з пасады трэнера ў дзіцяча-юнацкай школе да пасады галоўнага трэнера футбольнага клуба, які мог разваліцца апошнім годам. Ну і вось Орша ў атацы, но пакуль развальваецца толькі абарона Астраўца пры гэтым наступе, але ж хутка зялёна-белыя збіраюцца ў абарончую нейкую пабудову. Збіваюць з ног футболіста Астраўца аршанцы, гучыць свісток Паўла Каранца. Ну і 22-я хвіліна у нас з вамі ідзе. Пакуль адзін кур'ёзны гол вырашае у нас лёс першага тайма. Кільгіманаў на Бойчынку. Туда уже Кільгіманаў. Крыўцоў. Зноў Кільгіманаў. Бойчынка. Бойчынка. Катляров адзін і стаяў, падказвалі на Максіму нават з трыбун, але ж іншы варыянт
развития атаки. Обирается Страучаня, Давыскиба. На Федосенко. Александр наперед. Подача. И аршанцы выбивают мяч на угловые. Другие наши матчи угловые для Страўца. Першы нічым не скончыўся. Паглядзім, што у другі раз запрапануюць супернікам гаспадары поля. Федосенко крутит на далекую стойку. Там паветра за аршанцамі. Барацьба. Валацькоў дацягнуўся да мяча. Выбіў яго па-за межы поля. І гэта яшчэ адзін стандарт, але цяпер ужо аут. На карысць зелёна-белых. Пакуль гэтая закрута Александра Федосенко. Летні пастворы не працуюць. Вуглавы адоршы спрацаваў лепей. Пайшоў закід за аўто ў штрафную. Удар здалёк і стойку ворот са знешняга боку страсае гэтая спроба. І будем глядзець за Артёмом Валацьковым, які праз Мікіту Тарбякова распачынае. Тарбяков далей на Бардукова. Не Тарбяков, там быў, а Воўчынка. Аут на карысць Страўца. Крыўцоў. Кільгіманаў. Зноў жа Крыўцоў. І Бойчынка. Ёсць Кетляроў наперадзе. Максім выражае перадачу, але занадта моцна атрымліваецца. Выказалі хлопцы адзін аднаму, што хацелі. Александр Кетляроў Максиму Бойчынку падказвае, як лепей дзейнічаць на фланзе з ім. Ўсё ж такі Александр Кетляроў, нягледзячы на тое, што ў трэніровачным працэсе прымаў удзел у складзе Страўца, але ж гэта першы афіцыйны матч, гэта першае яго з'яўленне на полі ў новым клубе. Ну і вось Астравец у сваёй атацы, мяч у штрафной. Ледзь аршанцы самі сабе не прывозяць, але ж Артём Валацькоў надзейна зараз дзейнічае. На Тарбякова Валацькоў згуляў, здаў жа Валацькоў. Пад прэсінгам знаходзяцца аршанцы, вымушаныя на сваёй палове поля камбінаваць. Ну і вось выходзіць мяч ад цэнтру, Вехцеў. Моцны закід. І там Максим Бойчынка корпусом прыкрыў і паспрабаваў на партнёра адгуляць адразу. Александр Кетляроў апускаецца дапамагаць. Астравец перахапляе намаганнямі Артёма Кільгіманава, які яшчэ і суперніка збівае. Ну і гучыць свісток. Рэферы становяць пад гульнёй. Чым за ўсё зафіксавалі арбітры. Узнятая была рука Павла Каранца. Ну і мы глядзім за атакай астраўчан. Каліноўскі на Федосенко. Зноў Каліноўскі. А вот не Каліноўскі. Зайцаў пайшоў дапамагаць наперадзе. Кетляроў, скидка на Бойчынку. Бойчынка, вось такая подача, але там Мікіта Тарбякоў. Удар по воротах, і гэта рука шана гаспадарства. Мяч дакладна трапляе ў руку абаронцу Оршы. Мяч, які ідзе ў бок ворот. І Мікіта Тарбякоў з арбітрам спрачаецца. Таксама спрачаецца хтосьці з яго партнёраў. Ну і Матвей Каліноўскі, былы футболіст Оршы, сучасны футболіст Астраўца, супраць Артёма Валацькова у гэтым эпізодзе. Пенальці для Астраўца і, дарэчы, зноў жа заканамернасць, зноў жа пенальці у супрацьстаянні гэтых каманд. Глядзім далей. Прычым, дарэчы, заканамернасць, пра якую я скажу пасля. Паглядзім за гэтым ударам. Каліноўскі супраць Валацькова, Валацькоў супраць Каліноўскага. Каліноўскі пробівае, Валацькоў цягне! Піжоніў насамрэч Матвей Каліноўскі, ну вось тая заканамернасць, пра якую я хацеў сказаць.
Жовтая картка цьому Володькову, хутчэй за ўсё галкіпер пайшоў з лініі раней, чым трэба. І в углавы. Ну, а закономерность, про якую я хотел сказать, гэта тое, что Павел Каранец у свае судзейскія гады двойчы прызначаў пенальці ў вароты Оршы, улічваючы гэты матч, і двойчы супернікі не забівалі. Свісток Павла Каранца спыняе нашу гульню. І трэба в углавы перагуляць. Подача. Удар по воротах мимо. Глеб Крыўцоў пробивал. Но Астраўцу і трэнерскаму штабу трэба штосьці рабіць. У перапынку Матвей Каліноўскі 100% шансам не карыстаецца, ну гэта піжонства. За гэта шаноўнае гаспадарства насамрэч трэба нават у дубль ссылаць. Можа было б прабіць больш упэўнена, но Матвей Каліноўскі, нібы бразілец, хацеў гэты эпізод разгуляць. І атрымалася неўдала. Яшчэ одна атака Астраўца разгортваецца. Мабыць, Каліноўскі вырашыў, што трэба з гульні забіваць, так будзе прасцей. Яшчэ адзін вуглавы. З іншага боку. Першы вуглавы, дарэчы, злева. Калі глядзець па варотах Артёма Володькова. І Мікіта Якімовіч ідзе яго выконваць. Подача. У Володькова мяч трапляе. Федосенко прыбірае аднаго суперніка пад удар, не прыбірае іншага, аддае на Зайцева. Зайцев далей на Давыскібу. Роман у штрафную прострэльвае. І гэта як сядзе пенальти у вароты Оршы. Што ж вы будете рабіць? Вось такое у нас сёння футбольное дзеня. Павел Бардукоў выбівае з гульні Ягора Міхея. І калі была магчымасць паразмаўляць з Дмітрыем Долем, інспектарам нашага сённяшняга матча, хацелася спытаць, а чаму гэта не картка? Вельмі жорстка Бардукоў гуляе супраць суперніка і, калі мне нават не падалося, прамымі шыпамі. Ніякага там намеру вось так гуляць у мяч. Ну і гэты бруд, гэтую брыдкасць футбола трэба прыбіраць, калі не Павлу Каранцу, то дысцыплінарнаму камітэту АБФФ. Гэта павінна быць доўгая дыскваліфікацыя. Бо з такімі прыжкамі мы насамрэч далёка нікуды не з'едзем. Роман Давыскіба ідзе выконваць пенальці. Роман Давыскіба сёння самы актыўны у складзе Астраўца. Ну а Павел Бардукоў, антыгерой у нас эпізоду. Давыскіба супраць Володькова прабівае і здымае просто усё з сеткі ворот, усю тую ваду, якая туды накапала. 1-1 у нашым матчы. Один-один у матчы Оршы і Астраўца. І насамрэч галоўнае пытанне гэтых 32 хвілін, чаму Павел Бардукоў яшчэ на газоне, чаму з-за такіх праяваў гульні лакцямі на газоне яшчэ Мікіта Тарбякоў, які мае жоўтую картку, дарэчы. Ну і Орша такім чынам губляе свой перавес. Роман Давыскіба выпраўляе памылку Матвея Каліноўскага і зраўнівае лічбы на табло. 1-1 у нашым матчы, ну а аршанцы вельмі жорстка пачынаюць гуляць супраць суперніка. І за гэтую жорсткасць і памылкі Орша была пакараная. Ніякага становішча па-за гульнёй, як фіксаваў нам Мікіта Тарбякоў, не будзе. Крыўцоў
На Бойчанку не дацягваецца Максім. Невялічкі вінгер. І аут на карысць Оршы. Аршанцы заводзяцца, включаюцца у нас эмоцыі. І рука ад Ярослава Кулеша. 1-1 у нашым матчы. Орша з вуглавога, Астравец з пенальці. Вось так стандарты працуюць. Кільяманаў. Бойчанка. Аут на карысць Астраўца, і Максім Бойчанка ўкідвае. На яго раміхе, з ім усё добра. Пасля такога вар'яцкага падкату ад Паўла Бардукова. Ну і гэта сапраўды, вось такія эпізоды не красяць нашу гульню нумар 1. Бойчанка. Бойчанка мяч выпускае, але ж на вуглавы. Тридцать 34-я хвіліна, 1-1. Астравец усё актыўней ідзе на вароты супернікаў. Зарабляе стандарт. І падача. Спроба прабіць, і хутчэй за ўсё ў Мікіты Якімовіча мяч трапляе пасля удара ад партнёра. Орша выходзіць з абароны і ляжыць на газоне аршанскі футбаліст. Дарэчы, у нас уже один матч. Таксама ідзея падыходзіць да перапынку. БТ-2, Маладзечна 2-0. У Смаргоні вялікі крызіс, у Маладзечні вялікі крызіс. І пакуль што у нас Астравец трымае рэгіён, такое пачуццё. 7 пунктаў пры нічыей будзе ў астраўчан, 6 у Маладзечна, 2 у Смаргоні. І першыя ластачкі з паўднёвага захаду ўжо паляцелі. 4 чалавекі сышло са Смаргоні. Артём Архіпаў, Владзіслаў Мызгін, Алексей Петрусевіч і Макс Жастароў скасавалі пагадненне са Смаргонню. І насамрэч заўзятарам Оршы ёсць па кім сумаваць. Макс Жастароў не можа да лета нікуды перайсці, а ён у апошнім сезоне быў такім вось краеугольным футбалістам у пабудовах аршанцаў. Артём Кільяманаў жоўтую зарабляе. Паказвае арбітру, што я ўсё разумею, я ўсё добра ведаю. І зрыў перспектыўнай атакі ад Кільяманава, якую астраўчане самі сабе прывезлі. Няўдалая перадача, і будуць аршанцы карыстацца стандартам. Мікіта Вехцеў каля мяча, ён сёння ўжо забіваў. І будзем глядзець за падзеяй. Адпраўляецца мяч у штрафную і сыходзіць па-за межы поля. Вуглавы. Для аршанцаў Мікіта Вехцеў гэты стандарт ужо рэалізоўваў. І пайшоў ён жа яго выконваць. Расставляюцца каманды. Падача на далёкую стойку. Пералятае мяч усіх. І Александр Федосенко выбівае. Каліноўскі няўдала падгуляў партнёрам. Дапамог партнёрам былым. І аршанцы у сваю атаку пераходзяць. І яшчэ адзін вуглавы зарабляюць. Рыхтуюцца аршанцы да стандарта.
Падача на далёкую стойку. Але там Бардукоў ці Трабякоў, яны вельмі падобны. Бардукоў не паспявае да гэтага мяча. Ці нават Воўчанка. Вось такая тройка падобных абаронцаў. У аршанцаў астраўчане з абароны выходзяць. Крыўцоў на Кільгіманова гуляе. Владзіслаў Дрозд падганяе партнёраў хутчэй. Выходзіць у атаку. Федосенко. Мікей. Кільгіманаў. Бойчанка. Перадача наперад не праходзіць на Мікіту Якімовіча. Там Мікіта Тарбякоў яго закрывае. Вельмі надзейна. Валацькоў з мячом аддае на партнёра, ўсё ж такі паспявае перад тым, як мяч перапрыгнуў за лінію ворот. Бойчанка, Якімовіч, Мікей, Федосенко. Перадача на Зайцева. Зайцев далей на Каліновскага. Зайцев! І удар ад ворот. Без ножа апеляцыі да бакавых арбітраў. Але ж яны бліжэй да эпізоду знаходзяцца, ўсё добра бачаць. Ну а адзнакі судзейскай брыгадзе будзе выносіць мінулым вядомы наш беларускі арбітр Дмітрый Доля, які зараз з'яўляецца інспектарам АБФФ. І Роман Давыскіба тым часам з мячом. Кіліманаў на Крыўцова. 40-я хвіліна. Давыскіба. Перадача на Котлярова. І становішча па-за гульнёй. Тарбякоў будзе пачынаць. Здавалася, але Валацькоў пераносіць мяч на метраў 5 наперад, дзе павінна пачынацца атака. Няўдала пачынае. Федосенко. Перадача, якую не бачыць Мікіта Якімовіч. Адказ Оршы, але там Глеб Крыўцоў. Зноў жа разганяецца астравецкая атака. Аут на карысць аршанцаў. Мы з вами побачым. Ну, у нас тым часам распачаўся тайм нумар 2 у Мінску, дзе БАТЭ-2 прымае Маладзечна. Мікалай Мірскі дубль аформіў з перадач Платона Каласоўскага. Аут на карысць Астраўца. Зайцаў. Бойченко. Котляроў. Зноў жа Бойченко. Кільгіманаў. Кільгіманаў. Крыўцоў на Зайцева. Той на Федосенку. Федосенко мяч прытрымаў. Выхаванец, дарэчы, Івана Мігаля па мінскім Тарпеда. А потым перайшоў у школу Мінска. Была ў яго школа Шахцёра, маскоўскага Лакаматыва. У першай лізе апошні раз Александр Федосенко гуляў за ашмяны БДУФК, ну а потым велізарны перыяд кар'еры ў Расіі. Не толькі ў вялікім футболе, але ў медыялізе за Броук Бойс. І ў міні-футболе, дзе Александр Федосенко станавіўся чэмпіёнам Расіі, дарэчы. Вось такая ў нас цікавая біяграфія. 9-го нумара Астраўца выходзіць Зайцев на аператыўную прастору, прастрэльвае, Тарбякоў выбівае, Давыскіба прымае. Федосенко, нібыта ў міні-футболе мяч прыняў. Не праходзіць падача ад Каліноўскага. І стандарт на карысць Оршы. Ну нічога ў Матвей сёння не атрымліваецца. І пенальці не забіў на сваёй былой камандзе. І у руку мяч зараз патрапіў. Ну і магчыма такое пачуццё, што Матвей Каліноўскі гэта першы кандыдат на замену. У нашым матчы ёсць Ягор Кудзінаў, ёсць той жа Артём Давідовіч, Глеб Скрыпнік, якія могуць у атацы згуляць. А пакуль
на страўцу просто не хапае вось гэтага апошняга удара для таго, каб выйсці наперад у нашым супрацьстаянні. 1-1. Мікіта Вехцеў, Роман Давыскіба, аўтары забітых галоў са стандартаў. Адпраўляецца мяч наперад. Кітліманаў барацьбу выйграе. Якімовіч, скидка. Катляроў у прэсінг уключаецца. Катляроў вымушае супернікаў памыліцца. Перахапляе мяч Александр Катляроў і аут зарабляе для Оршы. Закид. Барацьба. Якімовіч. Федосенко. Каліноўскі выйграў барацьбу на Давыскібу скінуў. Давыскіба на Зайцева. Каліноўскі. Федосенко. Давыскіба. На Бойчанку пад прэсінгам перавёў. Ну і насамрэч, з працы Івана Мігаля мы пачынаем усё актыўней бачыць Романа Давыскібу, таго ўзору, які мы памятаем па мінскім Дынамы, па салігорскім Шахтёры ў вышэйшай лізе. Добрае бачанне поля, добры пас. Ну і добры моцны удар, што ён з пенальці прадэманстраваў. Бойчанка. Парушае правілы Дзяніс Рудзянок. Зноў жа Ягор Міхея ахвяруе. Крыўцоў. На Зайцева. Перадача наперад у бок Катлярова і Дзяніс Рудзянок ратуе сваю каманду. Выбіваючы мяч па-за межы поля. Яшчэ адзін вуглавы для астраўца. На 45-й хвіліне. Александр Федосенко ідзе выконваць гэты стандарт. Но Владислав Дрозд, пакуль ёсць магчымасць, размінаецца. Мала працы ў галкіпера астраўца, але адзін прапушчаны мяч. Падача ад Федосенко. І ніхто не чапляецца за гэтую падачу. Артём Валацькоў будзе мяч уводзіць ад сваіх варот. 1 хвіліна у нас дадзеная да першай паловы. І дэманструе гэта 4-й арбітр Мікіта Лебедзевіч. Артём Валацькоў доўга уводзіць мяч. Нагадаем мы усім галкіперам, што правіла 8 секунд у нас з'явілася ў футболе. Ну і будзем глядзець, ці будуць карыстацца ім арбітры больш актыўна ў нас у Беларусі. У Еўропе ўжо былі прэцэдэнты. На Беларусі пакуль я не памятаю, каб давалі камандам вуглавыя. Але ж гэтае правіла да нас толькі прыйшло. У еўрапейскіх краінах яго доўга давалі арбітра пакаштаваць. Ну а нашы рэферы, ведаеце, як самыя вялікія прафесіяналы, ўсё атрымліваюць ужо без падрыхтоўкі. Закід наперад у бок Катлярова, той не паспявае. Валацькоў першы на мячы. І на гэтым сканчваецца падзеі першага тайма. 1-1 паміж астраўцом і Оршай. Мікіта Вехцеў у аршанцаў, Роман Давыскіба астраўчан забівалі галы у гэтым першым тайме. Адпачнем 15 хвілін, адпачнуць каманды, арбітры, заўзятары і вернемся на АСК стадыёну Астравец, каб далей сачыць за футболам.
Вертаются команды на футбольное поле. 1-1 у нас на СК-стадионе. У Австралии петля першої полови сустрэчы Австралцаю Оршы. Мікіта Векцел ходкім голам лік адкрыў, Роман Давыцкі без пенальті лік здаўняў. Ну а Матвей Каліноўскі сваёй магчымасцю з 11 метраў не скарыстаўся. Вось такія падзеі у нас у першым тайме. І будзем глядзець за таймам нумар 2, пакуль без змен. Ну а мы будем назирать за гульней. Орша одразу спробовала атаку перайсці, не атрымалася. І Мікіта Векцел скидае далей на партнера, але там Максим Бойченко першы на мячы. І Астравец спрабуе проходит забороны. Артем Кильяманов мячом надали. Владислав Дрозд. Дрозд на дрыблингу пробирает Дмитрия Тихомирова. Выносит неудало. А Леша не чапляется за это вынос футболиста Орска. Зайцев. Наперед гуляем. Ну и мы хутенько с вами размову про склады команд поведем. Але пакуль подозираем за этой спробой Орши. Спробой неудалой. И починаем про склады. Почнем за Страуца. Иван Геннадьевич Мигаль, главный тренер у старте, голкипер. Владислав Дрозд, номер 82. У поле ему допомагають 7 Ілля Зайцев, 9 Александр Федосенко, 10 Александр Котляров, 11 Максим Бойченко, 18 Роман Давыцкиба, 19 Егор Михей, 21 с капитанской повязкой Артем Кильяманов, 22 Матвей Калиновский, 44 Глеб Крыльцов, 88 номер Микита Якимович. Орша Дмитрий Сергеевич Суздальцов, головный тренер, и наступный стартовый склад. Артем Володьков, голкипер, номер 1. У поле помогают ему Микита Торбяков, номер 5. И вот зараз не поспевая до мяча Матвей Калиновский, дякуючи деням якраз Торбякова. Волченко выносит наперед, у бок Тихомирова, але там Глеб Крыльцов надейничает. Далее про Оршу. Иван Беразун 8, Дмитрий Тихомиров 9, Ярослав Кулеш 17, Микита Волченко 18, Микита Вектел 19. И вот такая спроба добить двух команд выйти в атаку. Отрымливается зараз от шансов. Тихомиров. Неудалая передача. С капитанской повязкой 77 Глеб Железников, 82 Виталий Шалычев, 88 Денис Рудянок, 93 Павел Бардуков. Судейская бригада, Павел Коронец, Жодина галоўны, у поле допомагають Виктор Помин, Владимир Русак, так само Жодина, Микита Лебедевич, 4 Островец, Дмитрий Доля, инспектор сустрэчы город Гродно. Ну, Дмитрия Долю представлять завзятарам футболу со стажем і не треба. Добре його пам'ятають як футболіста, особливо завзятар гродзенського Ньомана. Ну і добре пам'ятають його як арбітра. Вельми доброго узроўню. Але ж вимушений був Дмитрий Доля скончыць свою кар'еру судейскую, перайсці у департамент судейства інспектавання на іншую працу, прычым скончыць менавіта на футбольным поле. Одним з матчів вищої ліги стало арбітру дрэнна. Поменяли яго на 4-го, самого хутка завезли на шпіталь. Арбітру доктары дапамаглі, але ж кар'еру судейскую Дмитрий Доля вымушаны быў скончыць. Вось такая гісторыя. Але зараз ён у іншай іпастасі, ён скончыць за працай Павла Каранца. Калиновский на дрыблингу продирается праз двух суперников, але третий там допомагає. Тихомиров на позиции опорного з мячом сустракається. Отдає передачу у бок партнера, але там Максим Бойченко перший на мячі. І Глеб Крыльцов буде мячом володіти. Як ми вже казали, вучень супроть наставника сустракаються Дмитрий Суздальцев и Иван Мигаль перекрыжовывались по карьере в минским
сувораўскім вучылішчы, дзе Дмітрый Суздальцаў быў левым абаронцам гэтай каманды, ну а Іван Геннадьевич Мігаль галоўным трэнерам. Ну а цяпер яны сустракаюцца ўжо як спецыялісты, якія рознымі шляхамі прыйшлі да гэтай сустрэчы. Іван Мігаль паспеў папрацаваць у Краснадары, школе энергетыка БДУ, потым 12 гадоў у барысаўскім БАТЭ. Ну і вось Іван Мігаль з зімы 2026 года ўзначальвае Астравец. Ну а Дмітрый Суздальцаў вярнуўся ў родную Оршу, пагуляў там за ўсе магчымыя каманды, такое пачуцце, якія існавалі ў горадзе ў свае часы. І потым пайшоў трэніраваць, працаваў у дзіцяча-юнацкай школе, ну а далей узначаліў мясцовы клуб, змяніўшы, здавалася б, вечнага Мікалая Кітаёва. І бачым мы, што Суздальцаў добра сваю працу выконвае. Зайцаў тым часам прастрэльвае. І памыляюцца футбалісты Оршы. Ну а астраўчане сігналізуюць Дмітрыю Долю, што трэба ў гэтым эпізодзе было б ставіць пенальці, бо Артём Валацькоў узяў мяч у рукі ад свайго футбаліста, мяч, які ішоў у створ варот. Тут нават не пенальці, тут нават вольны удар быў прызначаны. Але ж пакуль што вуглавы. Два пенальці мы сёння пабачылі, адзін забіты, адзін не забіты. Абодва з боку астраўца. Ну і, дарэчы, Роман Давыскіба першы, хто забіваў пенальці ў вароты Оршы пры судзействе Паўла Каранца. Калісьці не забіў Слонім, даўна з дзясятак год таму. Ну а цяпер не забіў яшчэ і былы аршанец Мацвей Каліноўскі. Ну а Роман Давыскіба зрабіў усё проста і з густам. Ну а зараз прабівае Александр Федосенко, прабівае вышэй за браму. І Артём Валацькоў распачынае атаку сваёй каманды. Выходзяць з абароны аршанцы, але ж страчваюць мяч. І цяпер ужо астраўчане намаганнямі Романа Давыскібы, які перавёў на Кільгіманова, Кільгіманов далей на Крыўцова, Крыўцоў далей на Давыскібу. Той на край. Даходзіць мяч да Александра Катлярова, аднаго з самых актыўных футбалістаў у першай палове. Катляров на газоне, але без парушэння. За астраўцом падбор. Давыскіба не прабівае. І Орша вось праз такі вынас выходзіць з абароны, але там Глеб Крыўцоў на Кільгіманова гуляе. Ну і парушае правілы. Хтосьці з аршанцаў, здаецца мне, гэта не Мікіта Вехцеў. Ён у нас дзейнічае на пазіцыі цэнтральнага нападаючага, але могуць быць і варыянты. Так, Мікіта Вехцеў, ён паварочваецца да нас спіной. І Федосенко дае перадачу на Мацвея Каліноўскага. Каліноўскі прастрэліў. Не даходзіць справа да ўдара па варотах. Мікіта Тарбякоў не дае суперніку добра прабіць. Міма варот мяч ідзе. Валацькоў будзе ўводзіць мяч ад сваіх варот. Артём Валацькоў, галкіпер, які прыйшоў у Оршу цягам мінулага сезону з Асіповічаў. Быў ён, дарэчы, у Асіповічу ў арэндзе. Ну і вось сёння ён абараняе вароты, як і ў іншых матчах сезону. Застаўся ў запасе Роман Краўченка, галкіпер, які, дарэчы, на праглядзе ў астраўцы калісьці быў. Ну, а мы будзем сачыць за Валацьковым, яго дзеяннямі. Вось такі вынас на галаву Мацвею Каліноўскаму, які выбівае і Шалычеву не дазваляе з мячом сустрэцца. Давыскіба. Аддае перадачу. Каліноўскі на дрыблінгу зарабляе аут. І пашкоджанне у аднаго з футбалістаў Оршы. Глеб Жалезнікаў на газоне. Ён у першым тайме атрымліваў дапамогу
Ну і працягваюцца праблемы у Жалезнікава, але ўздымаецца ён на ногі, нават доктар не спатрэбіўся. Глебу пажадаем, канешне, здароўя. Нагадаем, што гэты 6-й тур у нас святочны, ён прысвечаны заўтрашняму дню перамогі. Ну і віншуем усіх тых, хто застаўся ў жывых да гэтага свята прычасных, усіх нашых ветэранаў, дзяцей вайны, працаўнікоў тылу і ўсіх тых, хто каваў гэтую самую перамогу больш за 80 гадоў таму. Удар здалёк міма. Спрабуе Максім Бойчанка. Сёння ён дзейнічае на краі абароны за пашкоджанне яго добрага сябра Івана Мокшына. Ён у перапынку апошняга матча супраць Валны папрасіў замену. Былі праблемы з пахавымі мышцамі у Івана Мокшына. І паціху ён аднаўляецца ад пашкоджання. Што тычыцца яшчэ лазарэту Астраўца, то Кірыл Ганчарык там апынуўся пасля апошняга матча, які аформіў у гульні з Валной 1+1. Але ж недзе здаецца, напрыканцы матча атрымаў пашкоджанне і зараз вымушаны адпачываць. Федосенко трох супернікаў сабраў, аддаў на Каліноўскага. Каліноўскі далей на Давыскібу. Давыскіба скідае далей. Мацвей Каліноўскі паскараецца, паспявае да мяча. Скідае на Іллю Зайцева. Міхей. Перадача Давыскіба пятачкай гуляе, але ж у саперніка трапляе. Выйграе тут паветра Артём Кільгіманаў у свайго візаві. Катляроў трапляе ў арбітра. Але ж працягваецца наша гульня. Засталося валоданне Астраўца. Крыўцоў пераводзіць на край, дзе знаходзіцца Александр Катляроў. Катляроў па броўцы пайшоў наперад. У руку суперніку, здавалася б, патрапіў, але Павел Каранец блізкі да эпізода. Добра бачыць, там жа яго асістэнт на тым жа краі дзейнічае. Владзімир Фамін. І ён таксама арбітру дапамагае. Просіць на перадачу Глеб Жалезнікаў, адзіны на бліжэйшым да нас краі, але ж Орша вырашае атакаваць правым краем. Ну, у нас хутка падыдзе справа да часу замен. Давайте хуценька звернемся да лавак запасных. Пачнем з Астраўца. Іван Фролоў, галкіпер, можа, калі што з'явіцца на полі. З палявых Даніл Пруднік, Артём Давідович, Ягор Кудзінаў, Радзён Мядзведзеў, Герман Жырнасек, Ягор Ісаченко, Артём Ганжуроў, Глеб Скрыпнік, Даніл Цык. Для заўзятараў Оршы многа скажа прозвішча Ганжуроў, многа Артём гуляў за менавіта бела-блакітных, забіваў, дарэчы, нават Астраўцу. 4 галы у Артёма Ганжурова у складзе Оршы. Што тычыцца аршанцаў, Роман Краўченко, галкіпер запасны, пра яго мы ўжо казалі. З палявых Мікіта Бабчонак, Даніла Стайн, Владзіслав Мітрафанаў, Артём Дамброўскі, Максім Пашкевіч, Станіслав Булахоў, Ян Камароў могуць з'явіцца на поле. Вось такая камбінацыя да астраўчан. Удар праз сябе, але ён блакуецца. Працягваецца гэтая атака, але ж выносяць мяч аршанцы па-за межы штрафной. Астраўчане на падборы. Зайцаў мячом завалодаў і проста задавіў яго Павел Бардукоў. Ну, на такія эпізоды трэба Паўлу Каранцу больш увагі з'яўляць. Многа ён футбалістам сёння у барацьбе дазваляе. Галоўнае, калі б гэтыя дазволы не скончыліся пашкоджаннем. Што з боку Оршы, што з боку Астраўца. Ёсць у каманд у лазарэтах людзі, прычым людзі важныя. Казалі мы пра Оршу, пра Івана Агеева таго ж, пра Артёма Жвірблю. І будзем глядзець за працягам гульні. Для Зайцаў на ногі уздымаецца. Ну і хлопцам, якія знаходзяцца ў лазарэтах, адной
і другой каманды жадаем мы, конечно ж, велізарнага здароўя і хутчэйшага вяртання на зялёныя беларускія газоны. Жалезнікаў у нас у атацы. Перадачу аддае, трапляе ў Іллю Зайцева і зарабляе вуглавы для сваёй каманды. Ідзе Мікіта Вехцеў. Выконваць гэты стандарт выхаванец Віцебска, які ў арэндзе у Оршы знаходзіцца. Подача от Вехцева! И забивает Дмитрий Тихомиров. 2-1 на корысть Орши. Снова шансы выходят наперед с углового. Два-1 на корысть Орши. 2 угловых приносят аршанцам эту перевагу. Ну и первая замена у складе гостей рыхтуется. На поле з'явіцца Максим Пашкевич, нападаючы 2002 года нараджэння. Ён у Оршы з'явіўся са склада Слоніма. Ну і вось Мікіта Воўчанка штосьці тлумачыць сваім партнёрам. Ну і падвойная замена ў складзе Астраўца. Рыхтуецца Даніла Цык. Каго ж мяняе? Пашкевич, ён мяняе Ярослава Кулеша. Что тычыцца Астраўца, Даніла Цык на броўцы. Роман Дамскіба ідзе адпачываць, таксама ідзе адпачываць Александр Федосенко. Ну а хто другі? Ягор Кудзінаў, здаецца. У нас на броўцы знаходзіцца, так, менавіта ён. Пошли отпочивать Александр Федосенко, номер 9. И автор забитого гола Роман Дамскіба, номер 18. Дякую, хлопцям, за гульню. На поле з'явилися Даніл Цик, номер 97. Ягор Кудзінаў, номер 13. Жадаем хлопцам доброї гульні. Поправочка, на поле з'явився Артем Гончаров, номер 25. Ягор Кудзінаў, номер 13.
половой поля соперников. Удар сдалек от Крыльцова. Блокуется. Цик на подборы. И стандартный корректор. Отдает. Павел Коронец мяч. Волченку. Але ж вертають собі володіння Островчанам. І аут на користь Островця знову. Захід у штрафную. Протягивают Островчане. Шукать варианты. Подача. Не доходит до Артема Гончарова. Доходит до Егора Кучинова. Пробивая в угловые. Угловые для Островца. І директується у нас подача. Гучить з трибуни треба гол, треба гол. Подача на далекую стойку. Збивають з ног одного з футболістів Островця, потребують трибуни пенальті. Але ж Павел Коронец. Пакуль що третій пенальті у матчі не ставить. Буде аут. Замест гэтага на карысць Оршы. Ну і што у нас адбудзецца, калі матч так і скончыцца. Орша набярэ 10 пунктаў, уздымецца. У табліцы Островца застанецца 6. Кудзінаў. Кудзінаў на дрыблінгу аддае на Зайцева. Зайцев пробівае. Трапляе ў суперніка в углавы. Молодецна. Выдае велізарны камбэк у матчы з БТ-2. Ясін Бара дубль, Алесь Сахончык яшчэ гол. Но у нас тым часам сітуацыя адбудзецца такая, што Астравец будзе 12-м. Можа абысці яго Ніва. Можа абысці Мінск-2, і ніхто болей. Орша будзе 6-й, калі пераможа. А у нас тым часам удар ад ворот. Рыбяков. Отправляем мяч наперед, становится поза гульней. Крыльцов. Ганжуров. Передача на партнера. Микей. Микей. У штрафную. И удар ад ворот. Знову же. Сімдесят першая хвилина. Орша вядзе 2-1. І распачынаецца самая цікавая частка гульні. Многа Астравец у Пінску навёў шораху менавіта на гэтых хвілінках. І Мінску 2 забіваў позна. Но у нас тым часам Зайцев. Ну а Орша часцей под конец матча пропускае. Таму для заўзятараў менавіта хатніх распачынаецца вельмі цікавы час. Аршанцы ўсёй каманды ўжо за лініяй мяча. Толькі адзін нападаючы застаецца наперадзе, гэта Пашкевіч. Кудзінаў тым часам з мячом. Кудзінаў на дрыблінгу змяшаецца ў цэнтр. Аддае ў штрафную Якімовіч. Звальваецца на газон. І Кільяманаў правіла парушае. Стандартная карысць Оршы.
Аршанцы их разгуляли. Але ж разгулялі няўдала. Аут на карысць астраўца. Зайцаў будзе яго выконваць. Цык. Кудзінаў. Не атрымліваецца ў яго разагнаць атаку. І чакаем мы мяча. Для аршанцаў складана тут хлопчыку Балбою, з якога ўжо трэця, чацвёртая вада сцякае. І стандарт на карысць астраўца. Парушылі правілы супраць Глеба Крыўцова. Ну, а мы будем глядзець надалей. Кудзінаў. Адгуляўся. На Крыўцова. Крыўцоў далей на Цыка. Перахапілі аршанцы. Моцная перадача, але ж там Зайцаў першы на мячы. На Крыўцова дзейнічае. Крыўцоў на Цыка. Той на Кудзінава. Кудзінаў паляцеў цэнтр. Кудзінаў на Цыка. Выбіваецца мяч. І вуглавы. Ці не. Удар ад варот усё ж таки. Удар ад ворот, хотя там протестовали. Аршанцы незгодные с решением арбитра. Крыўцов выиграет паветра. Але ж подбор за Оршай. Сбивает с ног Максима Большенку. Ну и Павел Каранец зноў жа пропускае эпизод борьбы. Зноў жа дае футболистам много. Менавіта ў сваіх дзеяннях. Стандарт. Аут на карысць Оршы. Але трэба яго выконваць бліжэй да сваёй лаўкі. Аршанцам закид ближей до штрафной. Там Крыўцоў выиграет паветра. Подбор за Тихомировым. Шалычаў. Моцная перадача ў штрафную. И удар ад ворот. Владислав Дрозд адразу распачынае праз Глеба Крыўцова. Крыўцов центр на Міхея. Міхей на Цыка. Цык пропускае на Ганжурова. Ганжуров паскараецца, аддае на Кудзінава. Кудзінаў. Перадача. Сустракаецца там яго партнёр на мяжы поля. Зноў жа Кудзінаў. Ёсць скідка. Зайцаў. І вынас ад аршанцаў. На якім першы Глеб Крыўцов. Яшчэ раз трэба ў паветра узляцець футбалістам. І вось такі вынас. Але ідзе мяч па-за межы поля, хаця там у любым выпадку быў стандарт. Ці становішча па-за гульнёй, ці аут на карысць астраўца. Замена у складзе астраўчан. Александр Котляроў ідзе адпачываць, і Мікіта Якімовіч вяртае, на поле выходзіць Артём Давідовіч і Радзіон Мядзведзеў. Так само пайшоў адпачываць Александр Котляроў, нумар 10. Замест яго на поле выйшаў нумар 8 Артём Давідовіч. Працягваем сачыць. Падвойная замена ў астраўца адбылася. Міхей
Перавод на свежага Давідовіча. Той з м'ячом сустракається. Давідович. Ніжэй на Бойченку. Міхей. Знову же Бойченка. Подача. Володько у руки забирає. Моцний винос. Але ж там астраўчане. Добрадзейнічаюць на падборы. Крыўцоў. Кільгіманаў. Бойченка. Зноў жа Кільгіманаў. Зноў Крыўцоў. Зайцаў. Кудзінаў. Передача на Радзівона Мядзведзева, той далей на Ганжурова. Ганжуров неудалая передача, і Орша выбягае свою контратаку. Максим Пашкевич, але ж змяшчае таго з пазіцыі Глеб Крыўцоў, і зноў жа астраўчане будуць выходзіць з абароны. Крыўцоў. Ганжуров, зноў Крыўцоў. Зайцаў. Кудзінаў, Зайцаў. Крыўцоў. Закід. Артем Давідович там, але ж там і Мікіта Трабякоў. Збіваюць зноў Ягора Міхея. І небяспечны штрафны на карысць астраўца. Мы з вами побачым дождж над паўночным захадам Беларусі. Ну і можна паспрабаваць нават прабіць. Тым больш, ёсць майстры. Той жа Даніла Цык, які каля мяча знаходзіцца. Пайшоў Ягор Кудзінаў да яго. Але ж Цык. Застаецца адзін і каля мяча. І 79-я хвіліна у нас ідзе. Цык. І вялікі мур на Оршу. Цык пробівае ў рукі Артему Володькову. Цікавая спроба. Ну, бліжэйшы кут. Галкіпер падмануць. Але ж не падмануць Артем Володьков, які сёння сапраўды MVP для Оршы ў гэтым матчы. Нягледзячы на 2 забітых гола, выцягнуў галкіпер пенальці ад Мацвея Каліноўскага, і пакуль што, дзякуючы гэтым геройствам, Орша вядзе ў ліку 2-1. Рыхтуецца Віталь Шалычаў. Мяч увесці ў гульню. Далёкі закід. Цык. Моцны вынос, але ж у суперніка. Барацьба за мяч працягваецца. Ганжуров на Кільгіманова. Бойченка. І закід наперад пайшоў. Давідович свежы там знаходзіцца супраць Дзяніса Рудзенка. Давідович двух супернікаў праходзіць, не праходзіць трэцяга. І парушэнне правілаў з боку Оршы фіксуецца Павлом Каранцом. Яшчэ адзін шанец для астраўца штось стварыць. 81-я хвіліна. І рыхтуецца ў нас зноў жа Даніла Цык. Спроба нават магчыма прабіць. Моцная такая падача. Кільгіманаў, пайшлі скідкі, і Володьков зноў жа мяч у рукі забірае яшчэ і выцягвае парушэнне правілаў.
І у нас тим часом аршанцы. Мяч выносят Крыльцов. Цик, неудалая скидка. Закид сбоку аршанцев. И Кильяманов выносит наперед. Цик чапляется. Зайцев. Кудинов. Перевод на Кильяманова. Той далей. І Україна Давідовича м'яч іде. І ще одне порушення правил з боку аршанців. І ще один штрафний для Страуца. 83-я хвилина. Рятується подача, мацніше, точно до Страуцом. Це можна було б поспробувати по таким надвор і пробити по воротах. І ось іде така спроба вище за браму. 84-я хвилина у нас буде розпочинатися. 1-2 на табло Островецкого АСК стадиона, покуль що гості мацнейшие. Моцный закид от Володькова. Радзівона Медведева мяч не доходит. Доходит до Егора Михея. Але той прайграе барацьбу у паветры. Закид у бок Пашкевича. Пашкевич з мячом сустракаецца. Кідае ніжэй. І аршанцы праз рэдку ў гэтым тайме насамрэч пазіцыйную атаку спрабуюць выйсці. Але ж няўдала. Неудалый закид. И Островец свою ротацию. Медведев скинул на партнера. Доходит мяч до Кудинова. Кудинов в центр змяшаецца. Шукае вариант подключения Зайцева. Знаходить его. Перевод. Кильяманов. И Зайцев. З мячом не сустракаецца, на газоне Ілля. Ну і зводить яму ногу. Хвилина номер 85 у нас ідзе. Атрымлівае Ілля Зайцев дапамогу ад партнёра. Уздымаецца. І трэба зараз разбегацца. Не проходить. Это стандарту Орши. Хвилина номер 86 у нас идет. Островец. Укинул мяч за аута. Крыльцов подает. Арбяков выиграя поветра. Бойченко. Бойченко знов збивають, порушення правил, стандарт на користь Островця. Рихтується подача. Аршанцы по ветру сдымают, сюда по воротах. И Артем Володько будет лежать на газоне. Пойшов Павел Коронец отличивать. Скористався. Все ж таки невеличкой паузы. Артем Володько, але вытрымаў гэта 8 секунд. Поручение сбоку Максима Пашкевича.
Ілля Зайцев идет до мяча. Ильгиманов. Наперад на Медведева. Медведев неудалая передача. Аршанцы перахапляюць. Вяртаецца валоданне да Астраўца. Дзякуючы Міхею. Міхей наперад неудала. І знову Оршаў свою контратаку спрабуе выйсці неудала. Уже просто такое пачуццё на адбой гуляюць футбалісты. Дмітрия Суздальцева прымаюцца за гэты лік. Лік, які яны зрабілі з двух угловых. Да, мабуть, глядзіць надаль. І доходит передача до Кудинова, доходит до Цыка. Цык переводит на Давидовича. Лев Давидович до мяча не поскарается. Не поляпляется надворье у нас над Остраўцом, Бесстралецким краем. И вот таки дождь. И ветер, які пробивая просто до костей. І футболістаў, і заўзятараў, і арбітраў. В складаных умовах гульня праходзіць. Ну, што тычыцца наступнай праграмы для каманд, нагадаем, што будуць чакаць нас у наступных турах. Аршанцы вяртаюцца дадому, дзе будуць прымаць Дынама-2. Астравец едзе ў Гомель, дзе згуляе з дублем мясцовай каманды вышэйшай лігі. Цык полетел наперад. Данил Цык. И пролетел все поле. Не отдал передачу. Артем Володсков никуда уже спяшаться не будет. Для Орши лік потребны. Для Астраўца лік, ну, зусім нязграбны. Ну и рыхтуемся мы да удар ад ворот. Апошняя хвіліна асноўнага часу у нас падыходзіць да свайго пачатку. І яшчэ адна замена ў аршанцаў рыхтуецца. Астраўчане мяч перахапляюць. Зайцев на Кудинова. Кудинов. У дрыблінг ідзе, мяч страчвае. Аршанцы ў контратацыі. Закид наперад. Проходит он на Железникова. Кильяманов выиграя борьбу. Железников на газоне. Кудинов. Далее передача. И хвилины. Задає арбітр. Да, тайма номер 2. Зайцев буде уводити м'яч з-поза межаў поля. Чакає Ілля Зайцев партнеров і арбітра. Ну і зараз Глеб Железников, что Павел Каранец тлумачить. Будет замена. Глеб Железников пойдет подшивать. Передает капитанскую повязку. И заходит поза межи поля. Будем глядеть, кто з'явился. Ну, а пакуль поглядим за атакой Астраўца. Ян Комаров на поле з'являецца. 80-й номер оборонца. І Володьков якраз на Комарова гуляе. Комаров далей на Пашкевича, становіцца поза гульнёй.
Разгуляли островчане. Кильяманов. Кильяманов на Бойченко. Бойченко на Давидовича. Давидович далее на Микея. Микея сбивает с ног, перехопляет мяч Аршанцы. Зайцев. На Кудинова. Кудинов подает. Удар от Медведева мимо. 93-я хвилина. Ну, гэта хутчэй за ўсё перамога Оршы. Лік 2-1 у нас на карысць гасцей. І Астравец застаецца 6 пунктамі. Орша набірае 10. Дарэчы, Дынамо 2 выйграе ў Валны 2-0. І перахапляць мяч астраўчане. Ганжуроў на Кудинова. Кудинов. У центр спрабуе змяшчацца. Кудинов. Трэба шукаць падачу. Зарабляе яго вуглавым. І дасць Павел Каранец. Права на гэты стандарт астраўчанам. І Владислав Дрочь чакае каманды ад трэнерскага штаба. Але застаецца у цэнтральным коле. Подача. Моцная на далекую стойку. Пробивая Крыльцов. Выбивае мяч. Нават у поля. Артём Володько бярэ яго ў рукі. І нікуды галкіпер спяшацца ўжо не будзе. Для яго каманды сёння ледзь усё зроблена. Закид наперад. Павел Каранец глядзіць на гадзіннік. Астравец перахапляе. Няўдала на партнёра гуляе. Глеб Крыльцов. Гэта стандарт. Стандарт для Орши. Яшчэ перагуляем. Ну и у нас рыхтуется аршанский стандарт. Закид наперад і свісток да сканчэння матча. 2-1 Орша перамагае і набірае 10 пунктаў у турнірнай табліцы. У Астраўча застаецца 6 і каманда Івана Мігаля зноў не можа перамагчы дома. Ну а за гэтым матчам з вами сачыў каментатар Іван Міцкевіч. Дзякуй, што паглядзелі футбол з намі. Сустрэнемся на беларускім футболе. Прыходзьце на стадыёны, глядзіце трансляцыі, ну і не пакідайце наш футбол без увагі. Ну а пакуль да пабачэння і сустрэнемся на беларускім футболе.